Дарагія браты і сёстры, усе людзі добрай волі. Сёння каталіцкі касцёл азначае адно з самых радасных святаў – Божае нараджэнне. У кнігі прарока Ісаі мы чытаем такія словы: «Народ, які хадзіў у цемры, убачыў святло вялікае. На жыхароў краіны ценю смяротнага заззяла святло». Гэтае святло – нованароджаны Езус, які прыходзіць у свет, паглыблены ў цемру граху і зла, каб даць кожнаму з нас благаслаўленне, адрадзіць надзею ў нашых сэрцах і змяніць іх сваёй бясконцай любоўю. Святы Божага нараджэння прыносяць разам з сабой мноства думак для разважання. Мы падсумоўваем наша мінулае жыццё і будуем планы на новы 2025 год. Малюся і веру, што нованароджанае дзіцятка Езус благаславіць у новым годзе ўсе вашыя добрыя ініцыятывы і пачынанні. Няхай пачуццё рэалізаванасці, асабістай і той, якая сыходзіць з вашага служэння, суправаджае вас у кожную хвіліну жыцця. І ў той жа час жадаю, каб гэтыя святочныя дні былі напоўнены атмасферай радасці і свабоды ад штодзённага віру клопатаў, каб нішто не азмрочвала і не перашкаджала глыбокаму перажыванню гэтай урачыстасці. З нагоды святаў Божага нараджэння скіроўваю самыя шчырыя пажаданні супакою, Божай радасці і любові. Жадаю таксама быць здольнымі ўсцяж заўважаць у сваім жыцці прысутнасць Бога і, выходзячы яму насустрач, усведамляць сваё трывалае шчасце. З Божым нараджэннем і з надыходзячым новым 2025 Божым годам!